Лыжа-ролерную трассу каля аграгарадка Мір у Баранавіцкім раёне просто не пазнаць. Будаўнічая тэхніка літаральна на вачах змяняе звыклы ландшафт кардынальным чынам. Там, дзе дагэтуль нічога не было, дакладна бачна, як будзе выглядаць новае вялікае стрэльбішча. Наша организация является генподрядом на данном объекте. На сегодняшний день выполняются работы по устройству земляного полотна, устройство защитного вала для стрельбищ. Также будут выполнены работы по электрике, работы по бурению скважин и устройству ограждений. На сегодняшний день работы выполняются в срок, мы успеваем. Спартыўная дзіцяча-юнацкая школа алімпійскага рэзерву, якая размешчана ў Баранавіцкім раёне, адзіная на Брэшчыне, спецыялізуецца на біятлоне. Таму менавіта тут было вырашана развіваць і ўдасканальваць базу для гэтага віда спорту. Траса будзе працягнута да 2 кіламетраў у адпаведнасці з еўрапейскімі стандартамі. На новым стрэльбішчы хутка ўсталююць 20 універсальных механічных біятлонных установак, па якіх спартсмены будуць страляць з адлегласцю 50 метраў. Таксама з'явіцца пляцоўка, дзе можна будзе размясціць да 1000 гледачоў. Если раньше мы использовали пневматические винтовки, то сегодня, имея такое стрельбище, мы будем использовать современные биатлонные винтовки, что позволит нашим детям в будущем иметь квалификацию хорошую для того, чтобы побеждать на любого уровня соревнований. И я хочу сказать, если у нас получится все по строительству данного объекта, то вот эта лыжерольная трасса может принимать соревнования самого высокого уровня. Ужо зараз аддзяленне біятлону добра ўкамплектавана сучаснай экіпіроўкай, лыжамі і лыжаролерамі. Нядаўна для арганізацыі падвозу дзяцей быў набыты аўтобус, які паспрыяў павелічэнню колькасці навучэнцаў больш чым у 2 разы. Таксама з'явіцца абсталяванне для штучнага аснежвання трасы, якое дазволіць пры спрыяльных умовах зберагаць снежнае покрыва да сакавіка-красавіка. Урачыстае адкрыццё абноўленай лыжаролернай трасы плануецца напрыканцы месяца. Алена Ракусь, Анастасія Цукун, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».